Прывітанне, паважаныя сябры! Вас вітае Барташевіч Данііл, экскурсавод музея спадчына Дворачанскай сярэдняй школы Ліцкага раёна. Да вашай увагі экскурсія Матуліны рэчы. Вы бачылі, як цвіце лён? Блакітным морам, далёка, аж за небакрай, разліваецца ён за вёскай. Казачная прыгажосць мройна стаіць уваччу. І пазней, калі лён цярэбяць, абмалочваюць, расцілаюць на скошаным лузе, каб вымук у расе і ператварыўся ў кроткую трасту на саломку. Раней лён убіралі і апрацоўвалі ўручную. Траста, высушаная ў снапках і паднятая са сцелішча, сама потым прасілася на церніцу. Рабілі церніцу з 2 ці 3 гарызантальных дошак, умацаваных на стойках ножках. Паміж дошкамі мацавалася біла, і мялі і церлі лён. Вось так прыкладна. Таксама бытавалі нахільныя церніцы-мялкі, вырабленыя з аднаго ствала дрэва. Такая мадэль церніцы у нас у музеі не прадстаўлена. Трасту бралі жмені за жмені, падсоўвалі пад біла, і сыпалася кастрыца на дол. Шэрую гурбачку расла пад церніцаю. Змятую трасту вытрасалі, прасушвалі на печы і пачыналі трапаць. Трапалі трасту траплом. Трапло – гэта драўляная прылада, падобная на меч або на лапатку. У адной руцэ гаспадыня трымала лён, а ў другой руцэ трапло і біла траплом, тонкім рабром трапла, па трасце, атрасала ад кастрыцы. У памяшканні за дзень, дзе трапалі, усё пакрывалася шэрым пылам. Не прадыхнуць. Але гаспадыня трывала ведала. Добра атрапанае валакно лягчэй часаць. Часалі валакно грабянямі. Бытавалі лапатападобныя і прамавугольныя грабяні. Вось такія. Лапатападобныя грабяні выраблялі з асінавай ці бярозавай дошкі. На адным канцы праразалі зубі, а другі канец завужалі, і ён нагадваў ручку. Гэтую ручку гаспадыня ставіла на ўслон і садзілася на яе, каб лягчэй было часаць. Прамавугольныя грабяні нагадвалі сабой метровую дошку, пасярэдзіне якой мацавалася набойка з драўляным зуб'ем. Потым пачыналі вырабляць набойку з металічным зуб'ем. Вось, напрыклад, як у нас. Часалі валакно спачатку на рэдкім зуб'і. Вось так прыкладна. Потым на частым зуб'і. Пакуль у руцэ не заставалася доўгая, мяккая, чыстая, як дзявочая каса, палойка лёну. Кужелі кудзеллю складвалі пластамі і скручвалі ў трубку на прадзіва. Але і цяпер, як і раней, вырабляюць сальну прыгожыя тканіны. Смачны, карысны для здароўя алей з ляновага семя. Вытаючы сляды, у лес завяла загадка. Прыйдзе восень, заб'ю лося, галаву з'ем, скуру аблуплю, мяса за плот выкіну. Падкажу, гэта лён. А што і калі лупяць, ядуць і выкідваюць, адгадайце самі. На жаль, драўляныя прылады для апрацоўкі лёну выйшлі з ужытку. Іх цяпер замяняюць машыны. Але як і раней, далёка, аж за небакрай, за вёскай, разліваецца блакітнае мора льну, якое радуе вока. Дзякуй за ўвагу.